Дарагія беларусы і беларускія, напярэдадні канферэнцыі Новай Беларусі мы падводзім вынікі гэтага насычанага палітычнага сезона. У гэтым відэа я хацеў бы расказаць пра тое, што было зроблена зрэшты з мінулага жніўня на міжнародным кірунку офіса Святланы Ціханаўскай. Наша абраная прэзідэнтка здзейснила 59 афіцыйных візітаў і правяла больш за 250 сустрэч высокага ўзроўню. Дарэчы, больш за палову з прэзідэнтамі, прэм'ер-міністрамі і спікерамі парламентаў. У гэтым палітычным сезоне для нас адкрыліся новыя краіны, кантакты, важныя міжнародныя арганізацыі і фарматы супрацоўніцтва. Так, упершыню Святлана Ціханаўская здзейснила афіцыйныя візіты ў Малдову, Балгарыю, Кіпр, Мальту, а таксама наладзіла рабочыя адносіны з Аргенцінай і Арменіяй. Дарэчы, дзякуючы кантактам з армянскімі ўладамі ў гэтым годзе нам удалося ўратаваць беларускага грамадзяніна, які атрымаў у Арменіі палітычны прытулак. Так, Беларусь таксама ўпершыню была запрошана на афіцыйныя сустрэчы Вялікай сямёркі на Капрі. І, зрэшты, уже двойчы ў гэтым палітычным сезоне Святлана Ціханаўская прадстаўляла нашу краіну на самітах кіраўнікоў дзяржаў еўрапейскай палітычнай супольнасці ў Гішпаніі і, адпаведна, ў гэтым годзе ў Великабрытаніі. Упершыню адбылася афіцыйная сустрэча з генсекам НАТО Йенсом Столтенбергам. Беларусь таксама была прадстаўлена на буйных сусветных форумах, напрыклад, такіх як канферэнцыя па бяспецы ў Мюнхене альбо эканамічны форум у Давосе. Гэты палітычны сезон таксама адзначыўся для нас фармалізацыяй адносін з міжнароднымі партнёрамі. Так, быў запущены беспрэцэдэнтны стратэгічны дыалог са Злучанымі Штатамі. Падпісана пагадненне аб супрацоўніцтве паміж еўрапейскім парламентам і дэмакратычнымі сіламі. Абвешчаны запуск стратэгічнай кансультацыі з Канадай. Быў адкрыты офіс дэмакратычных сіл Беларусі ў Празе, а таксама, зрэшты, офіс кантактнай групы па Беларусі ў Радзе Еўропы. Усё гэта дазваляе ўжо зараз працаваць з дэмакратычнай Беларусю і, зрэшты, дапаможа нам у будучыні пры пераходзе ўлады. У мінулым годзе ў Берліне таксама адбылася першая сустрэча новага альянсу парламенцкіх груп за дэмакратычную Беларусь, куды ўжо ўвайшло 24 парламенту. Таксама была створана група сяброў Беларусі пры АБСЕ. Туды ўваходзяць 29 краін. Дарэчы, у АБСЕ таксама гэтым летам быў запушчаны венскі механізм па Беларусі. За гэты год мы ўпершыню правялі двухбаковыя канферэнцыі з нашымі саюзнікамі. У прыватнасці, гэта канферэнцыя ў Фінляндыі, ў Эстоніі, ў Люксембургу і ў Швецыі. Дарэчы, Швецыя і Украіна прызначылі новых спецпасланнікаў па працы з дэмакратычнай Беларусю, амбасадарку Крыстіну Йоханнесон і амбасадара Ігора Кізіма. А зрэшты, Святлана Ціханаўская ў гэтым годзе сустрэлася з міністрам замежных спраў Украіны Кулебам. У снежні 23-го году вярхоўны прадстаўнік ЕС Жозеп Борэль абвесціў пра дадатковую фінансавую падтрымку дэмакратычных сіл. Зрэшты, гэта ўжо 140 мільёнаў еўра ад Еўрапейскага звязу з 2020 года. А ў красавіку 2024 года Канада абвесціла пра фінансавую падтрымку беларускіх медыяў у памеры $1 мільёна. У Нарвегіі быў створаны міжнародны гуманітарны фонд для дапамогі беларускім палітвязням і іх сем'ям, які ўжо складае больш за $1 мільён еўра. Таксама разам са спадаром Паўлам Латушкам, камандай НАУ і Белполам мы дакументавалі злачынствы рэжыму Лукашэнкі і перадавалі іх нашым партнёрам. Гэта прывяло да ўвядзення моцных санкцый супраць рэжыму. На ўсіх сустрэчах у гэтым годзе з прэзідэнтам Францыі Макронам, прэм'ер-міністрам Польшы Тускам, прэм'ер-міністрам Великабрытаніі Стармерам альбо прэм'ер-міністрам Канады Трюдо Святлана Ціханаўская казала пра наступнае. Першае – падтрымка палітвязняў, крокі па іх вызваленні. Другое – захаванне сувязяў з Еўропай, не ўводзіць абмежаванні для беларусаў, якія наведваюць Еўропу. Трэцяе – еўрапейская будучыня, заклік падтрымаць Беларусь як частку еўрапейскай сям'і. Чацвёртае – падтрымка беларусаў у выгнанні, дапамога беларусам у легалізацыі і аднаўленні дакументаў. І, зрэшты, пятае – перасцярога ад Расіі. Беларусь ні ў якім разе не мусіць стаць суцяшальным прызам для Пуціна, а беларусы мусяць удзельнічаць ва любых якіх-колечы перамовах. Безумоўна, за гэты год мы многае паспелі зрабіць, але, зрэшты, таксама сутыкнуліся з шэрагам складаных сітуацый, якія пакуль не ўдалося вырашыць. Таму ў наступным годзе Святлана Ціханаўская працягне прадстаўляць Беларусь на высокім узроўні, адстойваючы права і выбар беларускага народа жыць у дэмакратычнай і свабоднай дыктатуры краіне.